Привітання! У ефірі «Беларусь 3» калейдаскоп культурных новин, вядомых імёнаў и памятных дат. На календары 26 червеня, и мы начинаем программу со штогадового свята, якое отзначается у апошнюю неделю червеня. Сегодня у Беларуси День молоди. Наогул, молодежная политика у нашей краине давно стала одним из приоритетных напрямков деятельности державы. Нярэдка таленавітая моладзь дазваляе Беларусі заяўляць пра сабе на сусветнай арэне. Юныя таленты прымаюць удзел у разнастайных навуковых алімпіядах і канферэнцыях, творчых і мастацкіх конкурсах, спартыўных спаборніцтвах і гульнях. Указам прэзідэнта увесь мінулы год у нашай краіне быў аб'яўлены годам моладзі. І якраз сёння ў Беларусі ладзіцца адразу некалькі маладзёжных фестываляў. Адзін з іх – штогадовы Open Air Fest «Камянецкі драйв». Упершыню фестывалю «Камянцы» сабраў гасцей 2 гады таму і адразу знайшоў сваіх прыхільнікаў. Цэнтрам свята стала летняя пляцоўка ў гарадскім парку. Пасля першых канцэртаў арганізатары вырашылі ўвесці ў праграму элемент спаборніцтва на прыз глядацкіх сімпатый. Па правілах, улюбёнец гледачоў атрымлівае ў падарунак акустычную гітару і на другі дзень фэсту выступае разам з яго хэдлайнерамі. Гэта традыцыя працягваецца і сёння. А наведвальнікам Гомельскага абласнога драматычнага тэатра сёння прапануем паглядзець камедыю становішчаў «Палата бізнес-класа», якую прадстаўляе гамельчанам Брэсцкі тэатр драмы і музыкі. Спектакль пастаўлены па п'есе сучаснага маскоўскага драматурга Аляксандра Кароўкіна. Тэлегледачы добра ведаюць яго па сцэнарах папулярных тэлесерыялаў «Бедная Настя» і «Марш Турэцкага». У п'есе «Палата бізнес-класа» ўдала спалучаюцца вострая сатыра, тонкі гумар і жыццёвая мудрасць. Кожны глядач пазнае кагосьці блізкага ў персанажах, якіх граюць акцёры брэсцкага тэатра. Спектакль здаецца лёгкім, камічным і дынамічным. Аднак некаторыя рэплікі герояў прымушаюць задумацца пра многія праблемы сучаснага грамадства. А тым часам маленькіх гледачоў Гродзенскага абласнога тэатра «Лялек» сёння чакае яркае, зачаравальнае лялечнае шоу «Неверагодны ілюзіён». У сваім спектаклі рэжысёр-пастаноўшчык Алег Жужда вырашыў звярнуцца да старых традыцый шырока распаўсюджанага ў Еўропе лялечнага цырка. Атрымалася неардынарнае відовішча, якое складаецца з асобных цыркавых нумароў. Музыку да іх напісаў кампазітар Анатоль Кандыба. Са сцэны таксама гучаць папулярныя класічныя і эстрадныя мелодыі. Трэба адзначыць, што спектакль «Неверагодны ілюзіён» прымаў удзел у міжнародных тэатральных фестывалях у Літве, Польшчы, Расіі і Германіі. А далей звернемся да вельмі арыгінальнай падзеі. У нашай краіны з'явіўся новы сімвал. У гэтым месяцы адбылася прэзентацыя водара Беларусі, які стварыла самы тытулаваны парфумер сучаснасці наша суайчынніца Сафія Гройсман. Што ўяўляе сабой беларускае паветра, зараз даведаемся ад госця нашай праграмы. Сёння ў нашай гасцёўні мы вітаем знакамітага парфюмера, старшыню Беларускай асацыяцыі вытворцаў парфюмеры і касметыкі Владзіслава Ракунова. Влад, здравствуйте, очень приятно видеть авторитетного белорусского парфюмера в студии нашей программы. И у нас с вами сегодня очень красивый повод для беседы. У Беларуси появился новый символ, аромат, созданный именитым парфюмером, кстати, нашей соотечественницей Софией Гройсман. «Паветра» уже презентовано публике. Расскажите подробнее, как создавался, что представляет собой аромат страны. Действительно, мне очень отрадно за нашу страну, которая всегда обладала определенным культурным потенциалом. И мне радостно, что сейчас мы все больше интерес вызываем, в том числе и на парфюмерном рынке. София Гройсман – это человек, который при жизни был удостоен титула «Живая легенда парфюмерии Американской ассоциации парфюмеров». Она создавала ароматы для всех известных брендов – Бушерон, Лагерфельд, Кензо, Ланком. И мне очень приятно было 2 года назад, когда София посетила по нашему приглашению Минск. Она представила Беларуси аромат, который создала в память о родине, ибо питает к родине действительно очень ностальгические, очень сентиментальные чувства. Мы нашли название, которое, на наш взгляд, наиболее олицетворяет аромат, увязывает его с нашей страной. Мы назвали его «Паветра». В дизайне мы использовали талант наших белорусских специалистов, дизайнер Ольга Ханцевич. Я очень рад, что наша страна теперь обладает ароматическим символом, который позиционируется как аромасимвол страны, который напоминает о наших просторах, о наших людях, об отношении наших людей друг к другу. Какие, может быть, знакомые ноты белорусам можно услышать, правильно будет сказать об аромате? Да, почувствовать. Почувствовать. А мы, конечно, хотели сделать аромат таким, чтобы он был интересен. Это было непросто, конечно.
вместить искушенность пользователя и вместе с тем использовать в запахе какие-то ноты, которые бы соотносились с нашей страной. Поэтому здесь есть ноты зеленого яблока. Но начало аромата очень увязано с цитрусами. Здесь есть и бергамот, и лимон. Я, если позволите, вам немножко продемонстрирую эти ноты. Это белый грейпфрут. Вы почувствуете здесь и ноту цедры, ноту вот этой тонкой прослоечки между мякотью и цедрой. Это цитрус, который надевает улыбку на лицо, который придает позитива. И цитрусовое начало всегда хорошо для запахов. Но если оно яблочное, то это становится более белорусским запахом. В середине аромата цветы. Это безусловная красота. И в композиции мы с Софией использовали цветы, которые общепризнаны как короли цветов. Это роза, королева цветов. Мы использовали Софии в сердце запаха жасмин. Это король всех цветов, безусловно. Очень дорогой, нежный цветок, обработка которого требует особых условий. Цветы жасмина обрабатываются в течение 24 часов. С того момента, как их сорвали, не более. Цветы апельсина. Для того, чтобы связать начало запаха и сердце с цветами, мы использовали этот аккорд. На мой взгляд, освежает аромат, придает сердцу легкости и нежности. Летучести, я бы сказал. Знаете, что в запахе мы старались воплотить какую-то свободу движения в Беларуси. Когда ты можешь подняться над землей и увидеть поля, леса, ты можешь слететь. Вот на самом деле в каждой из тех нот, которые вы мне сейчас показали, есть ощущение легкости какого-то воздушного парения. Мы еще не дошли с вами до базы аромата, подождите. Обычно база аромата или третья нота является самой плотной частью запаха, где присутствуют компоненты, создающие телесность и чувственность в аромате. Мы были осторожны с Софией и использовали амбру, пачули и ваниль. Амбра – это продукт животного происхождения, очень прозрачный, бирюзовый запах. Но если немножко его послушать повнимательнее, то вы заметите в нем и животную ноту, которая придает запаху чувственности и сексуальности, конечно. Мы были очень осторожны с такими утяжеляющими компонентами для того, чтобы сохранить легкость аромата, его поветренность. То есть мы хотели создать запах таким, чтобы мужчина, почувствовав его на женщине, радовался и хотел быть рядом с ней. Огромное вам спасибо за интересную беседу и за презентацию ароматов Беларуси в студии программы «Калейдоскоп». Рады были видеть вас сегодня и будем рады видеть вас снова. Спасибо за приглашение. Я нагадаю, сегодня гостем «Калейдоскопа» был знакомитый парфюмер, старшиня Белорусской ассоциации вытворцев парфюмера и косметики Владислав Рекунов. Далее в программе переходим в портретную галерею выбитных именинников дня. Сегодня отзначаю свой день рождения выдатный белорусский режиссер, сценарист, заслуженный деятель мастерства у нашей краины Валерий Рыбаров. Починал он как режиссер-документалист с фильмом «Веселка в свете лазеров». Але в худком часе дебютовал с короткометражным фильмом «Живый зрез». Далее были стужки «Чужая батьковщина», «Светка» и «Прикованы». Амаль усе картины Валерия Рыбарова становились призерами международных и национальных фестивалей. А снятая в 1988 году картина «Мяне кличуть Орликина» стала самым кассовым белорусским фильмом за всю историю айчинного кино. За первые 15 месяцев прокату в советских кинотеатрах яе поглядели амаль 42 миллиона человек. Далее звернемся до балетного мастерства и повиншуем с юбилеем зорку белорусского балета народную артистку Беларуси Людмилу Кудрауцеву. С дзяцінства яна вельмі любіла танцаваць, але менавіта ў балет трапіла выпадкова. У 11-гадовым узросце ў харэаграфічнае вучылішча яе прывёў бацька, які марыў, каб дачка стала балярынай. Талент танцоўшчыцы і яе яркая творчая індывідуальнасць раскрыліся даволі рана. На беларускай сцэне Людміла Кудраўцава стварыла мноства запамінальных вобразаў у балетах «Ромео і Джульетта», «Стварэнне свету», «Спартак», «Кармина Бурана» і іншых знакамітых пастаноўках. А зараз знову вернемся до темы кино. 87 годов тому у белорусском городку Лепель, что на Витебщине, народился славутый кинорежиссер, народный артист России Владимир Матыль. С раннего дзяцінства лёс его был вельми складаным. Амаль усіх родных репрессовали и спаслали у розныя лагеры. Сам Владимир Матыль разом с мати опынулся на Урале. Менавіта там, подчас прогляду фильма у Чарли Чаплина «Чапаева и веселых хлопцев»,
ён вырашыў стаць рэжысёрам. Сваю першую карціну «Дзеці паміра» Уладзімір Матэль зняў у 1963. Праз 4 гады ў свет выйшаў фільм «Женя, Женечка і Катюша». Але шырокая вядомасць да рэжысёра прыйшла пасля фільма «Белае сонца пустэльні». Ён жыў у асобным рэжыме, адмаўляўся ўвайсці ў штат якой-небудзь кінастудыі і ніколі не здымаў агіт-сюжэты. Гэта прывяло да таго, што Уладзіміру Матылю забаранілі здымаць. У кіно творца вярнуўся толькі ў гады гарбачоўскай перабудовы. Асновай для апошняга фільма рэжысёра «Барвовы колер снегападу» стала гісторыя яго сям'і. А далей у калейдаскопе зноў вернемся да сучасных падзей і накіруемся ў падарожжа па розных краінах. Убачым, што цікавага адбываецца ў культурным жыцці сусвету. У баснійскім горадзе Тузла адкрылася новая галерэя. Сярод экспанатаў маляўнічыя выявы прыроды, якія суседнічаюць з рэпрадукцыямі класічных шэдэўраў жывапісу. Але гэта не карціны, гэта вышыўка. Стваральніца габеленавага дома Нярміна Мехінавіч захапляецца вышыўкай з дзяцінства. Большасць карцін яе ўласныя, але ёсць і чужыя. Мастачка збірала іх па ўсім свеце. Калекцыя складаецца з 250 вышывак. Але ўсе яны не з'яўляюцца габеленамі ў класічным разуменні. Сапраўдныя габелены ствараюцца шляхам ткацтва. Гэта ж так званая вышыўка габеленавым шаўком. Звонку ён падобны на паўкрыжык, аднак сутнасць у вывараце. На споднім боку нітка кладзецца доўгімі паралельнымі дыяганальнымі шаўкамі, дзякуючы чаму карціна не перакошваецца з цягам часу. У Нью-Йоркскай галерэі ладзіцца незвычайная выстава. Тут прадстаўлены творы калумбійскага мастака Федэрыка Урыбе. Для іх стварэння замест пэндзля і мальберта майстар выкарыстоўваў гільзы. Сярод экспанатаў маляўнічыя пейзажы і фігуры звяроў, напрыклад, качка, якая ляціць, леапард у рэальную велічыню і чарапаха, зробленая з шлема часоў Другой сусветнай вайны. Выстава Федэрыка Урыбе атрымала шмат станоўчых водгукаў ад наведвальнікаў галерэі. Першапачаткова яна павінна была зачыніцца ў чэрвені, аднак вялікая цікавасць да экспазіцыі прымусіла арганізатараў працягнуць яе амаль на месяц. Вось ужо 2 гады запар у мінскай падземцы ладзіцца акцыя «Музыка ў метро», падчас якой у пераходах станцый прафесійныя музыканты выконваюць творы знакамітых кампазітараў. На мінулым тыдні ўпершыню ў гісторыі маскоўскага метрапалітэна ў пасажыраў таксама з'явілася магчымасць атрымаць асалоду ад сапраўднага жывога канцэрта нон-стоп. Маскоўская акцыя пад такой жа назвай, што і мінская «Музыка ў метро» працягваецца кожны дзень з раніцы да вечара, акрамя гадзін пік адразу на 3 станцыях. 30 калектываў змяняюць адзін аднаго кожныя 2 гадзіны. Усе артысты прайшлі конкурсны адбор, па выніках якога кожнаму выдалі дазвол на канцэрты ў метро тэрмінам на 1 год. Большасць удзельнікаў праекту – прыхільнікі класічнай музыкі. Многія з іх раней выступалі толькі на акадэмічных пляцоўках. Зараз маскоўская версія праекта «Музыка ў метро» знаходзіцца ў пілотнай стадыі. У верасні арганізатары збяруць водгукі слухачоў і, калі станоўчых будзе больш, музычную геаграфію пашыраць да 15 станцый метро. І апошняе. Да 70-гадовага юбілея вядомага беларускага рэжысёра, аніматара і сцэнарыста Ігара Воўчака у Музеі гісторыі беларускага кіно зараз працягваецца анімацыйная рэтраспектыва пад назвай «Ад капрыча да ронда капрычоза». Зусім нядаўна Ігар Воўчак быў гостем нашай праграмы. Гэта сапраўды таленавіты творца, выдатны музыкант, мастак, кампазітар і рэжысёр. Нагадаю, што Ігар Воўчак напісаў музыку амаль да паўсотні фільмаў. У яго рэжысёрскай калекцыі мастацкі фільм «Мёд асы» і больш 20 анімацыйных стужак, якія неаднаразова станавіліся лаўрэатамі міжнародных кінафестываляў. Адна з іх, аўтабіяграфічная філасофская стужка «Капрыча», і дала назву рэтраспектыве анімацыйных фільмаў у Музеі гісторыі беларускага кіно. Напрыканцы праграмы нагадаем, што менавіта ў гэты дзень 1974 года Мінску было прысвоена званне «Горад-герой». І на гэтым пакуль усё. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.